І сталася, калі натоўп ціснуўся да яго слухаць слова Божае, а ён стаяў каля возера Генезарэт, убачыў дзве лодкі, што стаялі пры беразе возера. Рыбакі з іх выйшлі і паласкалі сеткі. Дык Ісус, увайшоўшы ў адну лодку, што была Сімонава, папрасіў, каб адплылі крыху ад берага, і седзячы навучаў людзей з лодкі. А як скончыў прамаўляць, сказаў Сімону: «Паплыві на глыбіню, ды закіньце сеткі вашыя на лоўлю». А Сімон адказаў яму: «Вучыцель, мы ўсю ноч працуючы нічога не злавілі, аднак на тваё слова закіну сетку». А калі гэта зрабілі, злавілі так многа рыбы, што сетка рвалася. Дык махнулі таварышам, якія былі ў другой лодцы, каб яны прыйшлі і дапамаглі ім. Дык прыйшлі і запоўнілі абедзве лодкі так, што ледзь не танулі. Калі ўбачыў гэта Сімон Пётра, упаў да кален Ісуса, кажучы: «Адыдзі ад мяне, бо я чалавек грэшны, Господзе». Бо ад такога налову рыбы, што яны злавілі, яго ды ўсіх, што з ім былі, ахапіў жах. Таксама і Якуба, і Яна, сыноў Зебядзеевых, таварышаў Сімона. І гаворыць Ісус Сімону: «Не бойся, адгэтуль ужо людзей лавіць будзеш». І выцягнуўшы лодкі на бераг, пакінулі ўсё і пайшлі за ім. І здарылася, калі Ісус быў у адным горадзе, вось прыйшоў адзін чалавек цалкам пракажоны. Ён, убачыўшы Ісуса, упаў на твар і прасіў яго, кажучы: «Господзе, калі хочаш, можаш мяне ачысціць». І працягнуўшы руку, Ісус дакрануўся да яго і сказаў: «Хачу, будзь ачышчаны». І зараз жа праказа сышла з яго. І загадаў яму, каб нікому пра гэта не гаварыў, але сказаў: «Ідзі, пакажыся святару і ахвяруй за сваё ачышчэнне, як загадаў Майсей, на сведчанне ім». Але тым больш разыходзіліся весткі аб ім, і збіраліся вялікія натоўпы людзей, каб паслухаць яго ды быць аздароўленымі ад сваіх немачаў. Ён жа аддаляўся ў пустыні і маліўся. І сталася, аднаго дня ён навучаў, і сядзелі фарысеі і заканазнаўцы, што прыйшлі з усіх гарадоў Галілеі і Юдэі і Єрусаліма. І моц Господава была ў яго на аздараўленне. І вось мужчыны прынеслі на ложку чалавека, які быў паралізаваны, і стараліся ўнесці яго і пакласці перад Ісусам. І не знайшоўшы з-за натоўпу, з якога боку паднесці яго, узышлі на дах і праз сталяванне спусцілі яго на ложку на сярэдзіну перад Ісусам. І ён, бачачы іх веру, сказаў: «Чалавеча, адпускаюцца табе грахі твае». І пачалі разважаць кніжнікі і фарысеі, кажучы: «Хто ён, што блюзніць? Хто можа грахі адпускаць, апрача самога Бога?» А Ісус пранік іх разважанне і сказаў, адказваючы ім: «Што вы думаеце ў сэрцах вашых?
Што лягчэй сказаць: адпускаюцца табе грахі твае, або устань і хадзі. Але каб вы ведалі, што сын чалавечы мае ўладу на зямлі адпускаць грахі, гаворыць спаралізаванаму: кажу табе, падыміся, вазьмі ложак свой ды ідзі ў дом свой. І ён, зараз падняўшыся на віду ўсіх, узяў на чым ляжаў і пайшоў дадому, славячы Бога. Дык усіх ахапіла здзіўленне і славілі Бога, і былі поўныя страху, кажучы: бачылі мы сёння дзівосы. І пасля гэтага выйшаў ён і ўбачыў мытніка на імя Леві, які сядзеў пры мытні, і гаворыць яму: ідзі за мною. І ён, пакінуўшы ўсё, падняўся і пайшоў за ім. Затым справіў яму Леві вялікі банкет у доме сваім, і было вялікае мноства мытнікаў і іншых, якія ўзлягалі з ім пры стале. Дык наракалі фарысеі і кніжнікі на вучняў яго, кажучы: чаму гэта вы з мытнікамі і грэшнікамі ясце і п'яце? І адказваючы, сказаў ім Ісус: нездаровыя патрабуюць лекара, але немачныя. Я прыйшоў клікаць несправядлівых, але грэшнікаў да навяртання. Але яны сказалі яму: Янавы вучні часта посцяць і моляцца, падобна і фарысейскія, а твае ядуць і п'юць. Ён жа гаворыць ім: ці ж можаце змушаць посціць вясельнікаў, пакуль жаніх з імі? Прыйдуць, аднак, дні, калі забраны будзе ад іх жаніх, тады посціць яны будуць у тыя дні. Казаў ім яшчэ для параўнання: ніхто латы з адзення новага не прышывае да старога адзення, бо і новае раздзярэ, ды лата з новага не надаецца да старога. Ніхто таксама новага віна не лье ў старыя мяхі, бо новае віно разрывае мяхі, і само разальецца, і мяхі прападуць. Але віно новае трэба ўліваць у новыя мяхі, тады адно і другое зберагаецца. Ды ніхто, п'ючы старое, не хоча адразу новага, бо кажа: старое лепшае.